За 11 по 17 мая Дзяржаўтаінспекцыя праводзіць рэспубліканскую прафілактычную акцыю «Моторух без парушэнняў». На працягу тыдня інспектары ДАІ нададуць павышаную ўвагу кіроўцам мототранспарту. Будуць праводзіцца мэтавыя мерапрыемствы сярод прадстаўнікоў адпаведных грамадскіх аб'яднанняў і клубаў, у працоўных калектывах, установах адукацыі і непасрэдна на дарозе. 9 мая адбудзецца велапрабег, прысвечаны 70-годдзю вялікай перамогі па маршруце Магілёў-Шклоў. Арганізатарам выступае група Могілев Bike Expedition. Прыняць удзел у іх могуць усе жадаючыя, хто фізічна гатовы да складанай дыстанцыі нагрузак, працягласць каля 90 кіламетраў. Па шляху удзельнікі наведаюць мемарыяльны комплекс і алею герояў у Шклове, брацкую магілу савецкіх салдат каля вёскі Лешчыцы. У Магілёве завершыўся абласны этап конкурсу юных інспектараў дарожнага руху. Сярод удзельнікаў лепшыя школьнікі, якія перамаглі ў зональных спаборніцтвах усяго 8 каманд. Рабяты спаборнічалі ў веданні дарожных правілаў, кіраванні роварам, медыцынскай дапамозе і прапагандысцкіх конкурсах. Лепшай камандай стала гімназія номер 2 горада Бабруйска. Яна паедзе на рэспубліканскія спаборніцтвы. Команда юнаков из Дюшар Багима заняла третье место на чемпионате Беларуси по скачках на акробатичной дорожце, який проходил у Барановичах с 5 по 7 мая. У склад могилевской дружины вошли Микита Пауленко, Ян Шаубуков, Павел Фомичов и Микита Балашенко. У индивидуальных скачках бронза досталась Микиту Пауленко. У свою чергу Павел Фомичов выконал на спаборництвах норматив мастера спорту Беларуси.